З намі на сувязі директор Центру «Європейський діалог» і представник Світлани Тихановської у справі конституційної реформи Анатолія Бєцька, з яким ми обміркуємо, що не так з фільмом «Забить президента» і що це міняє у ситуацію в Білорусі. Анатолій, вітаю вас. Вітання. Мы уже все успели паглядзець гэты фільм. Якія ваши ўражанні? На каго разлічаны гэты фільм? На якую аўдыторыю? Ну так, я прислухаўся да закліку прэсавай службы Чырвонага дома і паглядзеў гэты фільм дастаткова уважліва. На каго ён разлічаны? Ну, мэтавая група, відаць, усё ж такі грамадзяне Рэспублікі Беларусь у першую чаргу. Але тут паўстае пытанне, ці дасягнулі мэтаў і задачаў тыя, хто з'яўляюцца рэжысёрамі і сцэнарыстамі гэтага фільма. Вось тут праблема. Яны хацелі, каб паглядзела як мага большая колькасць людзей і каб з іх большасць была ў захапленні ці ў нейкіх спачуваннях да Александра Лукашенка. Але вот з гэтым якраз бракуе. Якім чынам зараз беларусы пасля гэтага фільма будуць глядзець на Александра Лукашенка? Ці фактычна нейкія спачуванні выклікае, ці наадварот яшчэ большую злосць? Ведаеце, двойчы ў адну раку уступіць немагчыма. Мне вось гэты фільм «Забіць прэзідэнта» нагадвае падзеі, якія адбываліся ў 94 годзе ў Лёзна. Я б яго нават назваў Лёзна 2. Адно і тое ж. Быццам бы замах на жыццё Александра Лукашенка. Адно і тое ж. Але час розны. І ўспрыняццё гэтага абсалютна дыаметральна супрацьлеглае. Калі ў 94 годзе сцэнарысты і рэжысёры з таго замаху атрымалі вялікія палітычныя дывідэнды, падтрымку выбаршчыкаў, тады насамрэч было спачуванне да Александра Лукашенка. Але ж і ён разглядаўся як той чалавек, які нясе ў краіну перамены, які пасля камунізму хоча зрабіць іншую краіну. І гэта быў той час, і тады праходзілі такія інсцэніроўкі, і можна было за іх прызначаць высокі кошт і атрымоўваць дывідэнды. А хто яны, гэтыя рэжысёры і сцэнарысты, прабачце, перабіла вас? Хто тады быў сцэнарыстам? Не, хто цяпер? Цяпер хто? Сцэнарысты. Ну, хто сцэнарысты? Канешне, гэта ж аналітычны цэнтр Александра Лукашенка, гэта камітэт дзяржаўнай бяспекі. Я думаю, што сам Александр Лукашенко быў такім цэнзарам, якому папярэдне пусцілі гэты фільм, спадабаецца ці не спадабаецца, ну і ён паставіў візу. Там, разрешаю, в эфир. Ну и оно так пошло. Конечно, без самого Лукашенко тут не обошлося. И я думаю, что первые, кто там проглядывал эти фильмы, это были те же самые Качанова, Терцель, ну, весь генералитет, які сидели там, видать, пляскали в долоні и говорили: о, круто, ось тут якраз вельми добрая там фраза використана. Але яны все-таки вельми специфичная метовая группа. У іх есть мета утрымаць уладу любым коштам. І яны на гэта працуюць. І яны ўжо не бачаць нюансы таго, што яны паказваюць. Таму што я лічу, што это поўнае фіаско сцэнарыстаў і рэжысёраў гэтага фільма. Ну дык вось, калі вы кажаце, што для Качанавай гэты фільм быў бы круто, то мы бачым тут несастыкоўкі і бачым пэўныя праблемы ў гэтым фільме. Вось што вам кінулася ў вочы? Правалы ў сцэнарыі якія ёсць? Ну, перш-наперш самы моцны правал, што не ўдалося пераканаць шараговага сярэднестатыстычнага гледача ў тым, што ваенная гэты пераварот, які рыхтавалі змоўшчыкі, ён з'яўляецца часткай такой міжнароднай змовы, за якой стаіць вялікая магутная краіна, Злучаныя Штаты Амерыкі. Таму што ні аднаго дакумента, ні аднаго доказа не было показано, прад'яўлена ў гэтым фільме. Нават нейкага намёка на то, што там улады ЗША да гэтага хаця б дакрануліся далонню. Нічога гэтага не было, таму што нельга ж лічыць доказам, напрыклад, пашпарт, амерыканскі пашпарт Зянковіча, ці тое, што ён размаўляў па тэлефоне з супрацоўнікам амбасады, ці нават факт, што да яго прыходзілі прадстаўнікі спецслужбаў, задавалі пытанне: а ці няма ў вас нейкіх камунікацый з камітэтам дзяржаўнай бяспекі? Гэта не доказы.
Гэта не доказы. А чаму яны патрэбны былі тым, хто рыхтаваў гэты фільм? Таму што пры ўсёй павазе там да фігурантаў гэтай справы і Зянковіч і Федута, яны ўсё ж такі не той маштаб, не той размах. І калі выходзіць з імі ў эфір, ну гэта такое дробненькая справа атрымоўваецца, а трэба паказаць размах. І вось з гэтым якраз найвялікшы пракол, таму што няма сведчання, няма доказаў, ёсць толькі голас за кадрам. Гэтага Спадар недастаткова. Анатоль, а вось ці быў сапраўды гэты пераварот? Ці гэта была проста брутальная спецаперацыя спецслужбаў беларускіх з дапамогай расейскіх, якія ад пачатку да канца гэта распрацавалі і зрэалізавалі? Ці сапраўды вось было гэтае ядро гэтага замаху, гэтага перавароту, якое рыхтавалі ўзгаданыя людзі? Ну, ведаеце, што у фільме ўсё ж таки трэба прызнаць, ёсць доказ сувязі пэўнай спецыфічнай, праўда, Юрася Зянковіча з адной спецслужбай. І гэта спецслужба называецца Камітэт дзяржаўнай бяспекі, КДБ. Вось менавіта яны якраз і выступілі заказчыкам гэтага пераварота. І ўсё пачалося з гэтых сустрэч, нават яшчэ раней. Я думаю, што ў спецслужбах, канешне ж, ёсць дасье на ўсіх больш-менш заметных асобаў, апанентаў дзейнага рэжыму. І яны ведаюць і моцныя, і слабыя якасці гэтых людзей. Канешне, яны выкарысталі вот эту амбіцыйнасць, якая ёсць у Юрася Зянковіча, бо яго пасты гэта заўважалі многія. Яны такія радыкальныя, яны такія правакатыўныя. Ён крытыкаваў вельмі злобна не толькі ўладу, але і апанентаў. І вось гэты факт псіхалагічны, чалавечы факт, гэта выкарысталі. Яму проста яго падбухторылі, яму далі магчымасць развіваць гэтую тэму. І калі б не было вось этой сустрэчы з гэтым Іванам, прадстаўніком Камітэта дзяржаўнай бяспекі, ўсё б закончылася тым, што, ну, у лепшым выпадку, зум-канферэнцыямі, дзе яе удзельнікі крытыкавалі беларускую ўладу, білі б сябе кулаком у грудзі, і на гэтым было пастаўлена кропка. А менавіта вось інвестарам далейшых дзеянняў і ўцягвання новых і новых людзей явілася якраз спецслужба КДБ. Я абсалютна перакананы, калі б гэтая справа дайшла да судовых інстанцый дзе-небудзь у Польшы, Германіі, Францыі, Літве ці Эстоніі, то ўсё завяршылася велічэзным скандалам для праваахоўных органаў, для спецслужбаў. Ім прыйшлося б гэта разграбаць з вельмі моцнымі для сябе такімі нюансамі, што гэта прывяло б і для кадравых перастановак, і рэпутацыя яна б не набыла пазітыўнай якасці. Спадар Анатоль, што гэты фільм мяняе ў палітычным ландшафце Беларусі? Ці ён проста з'яўляецца прыкрыўкай для глыбейшай інтэграцыі, каб адцягнуць увагу? Альбо каб проста паказаць проста ўсім, што беларускія пратэсты яны не ёсць такія мірныя, якім вось апазіцыя іх выдае. Всё ж такі вот яны рыхтавалі замах, і там стінгеры, і джипы былі, і паграбы былі. Вось проста каб даказаць, што беларусы рыхтавалі кроў, рыхтавалі зброю, хацелі забіць і не толькі прэзідэнта, але і дзяцей. Вось з чым мы выходзім на сёння пасля гэтага фільма? Ці нешта змянілася ў нас у палітыцы? Ну, можна было б працягваць праз коску хібы гэтага фільма і абсалютна слабыя, недарэчныя эксперты, якія былі прыцягнуты. Ну, калі па ўсёй краіне нельга знайсці двух асобаў, якія могуць выступаць у якасці экспертаў, а прабачце, чалавека з калоніі, які можа быць экспертам толькі па парнаграфіі, ці гісторык, які расказвае такія казкі там пра 150 джипаў з кулямётамі. Гэта таксама бракуе. І я проста здзіўлены таким падыходам да гэтага фільма, які мусіў быць вельмі важнай такой інфармацыйнай падзеяй. Да таго ж і некаторыя факты вы рацыянальна разважаеце, што ну калі дзеці ім нешта пагражае, то гэта мусіць вызваць спачуванне. Але калі паказалі відэарад гэтых самых дзяцей, прабачце, выдавіць слязу у шараговага грамадзяніна немагчыма, бо лезуць іншыя пачуцці і эмоцыі. Яны зноў жа супраць рэжысёраў і сцэнарыстаў гэтага самага фільма. Прабачце, калі вы говорыце, што дзеці не мусяць
адказваць за бацькоў, то што робіць сын бабарыкі ў турме, які з'яўляецца палітычным закладнікам. Калі Мікалай падрастае шараговым грамадзянінам, што ён робіць у гэты час, калі звычайныя юнакі яго ўзросту сядзяць у школе, а не на такім спецыфічным мерапрыемстве. І это ўсё можна працягваць. Я думаю, што, канешне, у чым, на мой погляд, самая вялікая памылка. Думае там Наталья Эйсмонт і астатнія, што ўсе людзі так і чакаюць гэтага фільма. Няма попыта на фільмы з фотокарткамі Ярмошына і генералаў, па якіх цячэ кроў. Няма попыта. Людзі хочуць пачуць адказ на іншыя пытанні. Калі вы перастанеце красці галасы ў буйных памерах? Калі вы перастанеце утрымліваць уладу пасянелымі рукамі, калі вы вернеце нам магчымасць кантраляваць бюджэт, калі вы дасце нам магчымасць жыць па канстытуцыі. Вось гэта хвалюе людзей, а не гэтыя фільмы. Таму, я думаю, нічога істотна не зменіць гэты фільм. Тыя, хто быў супраць гэтай улады, хто быў за перамены, яны і застануцца. Ну, а тое кола людзей, фанаты клуба Александра Лукашенка, яны, як мілаваліся Александром Лукашенком і яго атачэннем, яны гэта і працягнуць. Нічога істотна не паўплывае на змену там рэйтынгаў палітычных, на змену адносінаў да ўлады. Падкрэсліваю, людзей падаўляючай большасці хвалюе абсалютна іншая павестка дня, а не тое, што прапанавана беларускімі ўладамі. Тут акурат магу з вами абсалютна пагадзіцца, што гэта такое замяшчэнне. Мы вам дадзім штосьці іншае замест таго, што вы хочаце насамрэч. Калі яшчэ звярнуцца вось да палітычнай сітуацыі ў нашай краіне, то мы ўсе заўважаем, што зараз яна, можна сказаць, патавая. Лукашенка, хацелі бы мы ці не хацелі, усё роўна ён вярнуў сабе ўладу, вярнуў сабе ўпэўненасць, нават пачаў выязджаць за мяжу. Мы бачым, што Владзімір Макей таксама пачаў мець замежныя візіты, што намеснік міністраў замежных справаў сустракаецца з амбасадарамі ў развязу. Ну, то бок ідзе актыўнасць рэжыма, тым не менш яны цалкам ігнаруюць апазіцыю. Вось што нам бракуе для перамогі? Бо ўвесь час казаць пра тое, што проста даціснуць, дажаць, але гэтага не адбываецца. Людзі расчароўваюцца, ўсё больш людзей сядзяць у турме, тым часам Лукашенка абяцае ўсіх закатаць в асфальт і перад новымі выбарамі так выстрэлізаваць палітычнае поле, каб не засталося нікога. Ну, ведаеце, я тут часткова з вами не пагаджуся, што Лукашенко вярнуў сабе камфорт, што ён вярнуў сабе псіхалагічную упэўненасць. Гэта можна было тады, калі б раптам паказалі Александра Лукашенка, які гуляе па праспекту Незалежнасці разам з Коляй, без таго, каб у кожнай падваротні там дзесяткі спецслужбоўцаў былі. Вось гэта... Але такога ніколі не было. Ну, нават да 2020 года Лукашенко ніколі не гуляў ні па Менску, ні па Гародні, ні па іншых гарадах. Гэта заўсёды все было абстаўлена, люкі заварены, снайпера у пад'ездах і там на дахах дамоў. Я думаю, што это пачалося ўсё ж такі пасля 96-го года, пасля канстытуцыйнага пераварота. Больш таго, ну, выехаў Макей там у Жэневу, як вы кажаце, але, прабачце, 70% міжнароднай павесткі дня Святлана Ціхановская забрала у Лукашэнкі і Макея. Міністэрства замежных спраў скукожылася да аддзела адміністрацыі. Гэта рэальнасць. Так, канешне, еўрапейцы хочуць пазітыўных пераменаў, мірных пераменаў, як і амерыканцы, таму нейкія камунікацыі будуць з Макеем. Але няма таго, што раньш было для Лукашэнкі ў першую чаргу. І я вам скажу, што ён спіць значна горш, чым Ціхановскі і Бабарыка, якія знаходзяцца ў СІЗА. Іх там будуць ноччу там на нейкую паверку, магчыма, але Лукашенка не пачувае сябе камфортным. Так што сёння стрэсавая сітуацыя і для ўлады, і для прыхільнікаў пераменаў. Што можа змяніць сітуацыю? Ну, ведаеце, ўсё залежыць ўсё ж такі ад канкрэтных асобаў там, не ад Ціхановскай там, не ад Латушка, лідараў апазіцыйных палітычных партый. У нас ёсць як мінімум 770 000 чалавек, якія не пабаяліся падпісацца пад стратэгіяй, скіраванай на тое, каб аказваць ціск на ўладу, выйсці на перамоўны працэс і свабодныя сумленныя выбары. 770 000 чалавек,
якія будуць баяцца не толькі паставіць подпіс, але ў нейкі час выйсці на вуліцу і заявіць пра сваю пазіцыю, гэта адзіная надзея, якая ёсць у нас. Угледзячы на гэтыя 770 тысяч, яшчэ ёсць некалькі мільёнаў, якія не прыхільнікі Лукашенка, але ў іх няма пака вось такой мужнасці, каб нават за нешта распісацца. Усё залежыць ад нас у першую чаргу. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. З намі на сувязі быў Анатоль Лябедзька, з якім мы абмеркавалі фільм «Забіць прэзідэнта».